Прывітанне, шаноўныя гледачы, слухачы, спажывачы нашага падкаста «Усход-захад», падкаста пра Магілёў Гродна, Гродна і Магілёў, пра тое, што нас аб'ядноўвае і што раздзяляе, пра падабенствы і адрозненні ў гэтых двух выдатных беларускіх гарадоў. З вами, як заўсёды, мой калега Алексей Бацюкоў, краязнавец з Магілёва. Ну і я, Алексей Шота, краязнаўца з Гродна, таксама вельмі прыемна. Апошняя тэма, пятая ў нашым першым эксперыментальным сезоне, які мы вырашылі правесці сёлета. Гэта тэма, мы так сфармулявалі, параўнальны рэйтынг каштоўнасцяў. Мы паспрабуем скласці спіс артэфактаў, спіс месцаў, можа нават з'яваў, спіс, можа, нейкіх кавалачкаў, якія засталіся, па якіх можам стварыць такі своеасаблівы план віртуальнага ці нават цалкам рэальнага шпацыру па нашых гарадах. Хто ведае, можа быць, мы знойдзем тут нейкія кропкі перасячэння, а можа хтосьці паслухае і рэальна па такім шляху пройдзе, да? Так што атрымаецца нешта паміж лапідарыем і не ведаю, і спісам так ЮНЕСКО. Віртуальная экскурсія. Так, хто пачынае? Я хацеў бы прапанаваць Кінуць манетку? Такую каштоўнасць, як від на горад. Лепшы від на горад. Вось дзе ў гародні, па-твойму, такое месца, дзе ты разумееш і бачыш проста ва ўсёй яго прыгажосці. Тут няма ніякіх варыянтаў, акрамя аднаго. Гэты від даўно знойдзены. Гэта знакамітае месца, там зараз аглядная пляцоўка, пра якую мы шмат казалі, і это адна з такіх штук, якія гарадскія ўлады зрабілі, паслухаўшы краязнаўцаў, гісторыкаў, экскурсаводаў. Не ідэальна, але зрабілі. Гэта кропка, з якой малявалі гродна мастакі, пачынаючы з 16 стагоддзя і малююць сёння. Гэта высокі левы бераг Нёмана, насупраць старога горада, там, дзе калісьці стаяла драўляная сінагога. Это, хто не ведае, пачытайце на канале Гродна 1127 у Тэлеграме, у нас быў прэдпост. Вось, гэта месца, з якога бачна панарама ўсяго горада, ўсяго гістарычнага цэнтра. І была нават аднойчы экскурсія. Калега мой, Ігор Лапеха, знакаміты гродзенскі экскурсавод, ён правёў экскурсію з аднаго месца, нікуды не ссоўваючыся. І ўвесь горад паказваў з гэта пагоркастай кропкі. І сапраўды мы можам параўноўваць, як Гродна адлюстроўвалі з таго месца. Самае знакамітае гэта Маці Асцюнд, калі я не блытаю, так, аўтар гэтай рысунку, з якога гравюра была потым дэрыгаўзераўская, так, у Германіі надрукаваная, 16 стагоддзя, так, сустрэча пасольстваў пад Гроднам. І пазней яна шмат разоў перамалёўвалася. Той жа Макоўскі, знакаміты, гравюра Макоўскага з таго месца, Напалеон Ордас, і куча яшчэ людзей, которых, можа, мы не ведаем па прозвішчах, якія-небудзь мастакі, якія там на базары прадаюць свае карціны. То есть гэта традыцыя стагоддзямі. І скайлайн гарадзенскі там самы лепшы і фактычна адзіны. Дарэчы, вось за яго і змагаліся. Не знаю, ці там цябе гэта закранула гісторыя, можа, ты чуў. Здаецца, 2 гады таму, калі я не блытаю, чарговы раз узгадалі пра забудову, яна зараз, в прынцыпе, вядзецца, забудову раёна вуліцы Каліноўскага, вуліцы Цёткі, гэта мікрараён Весенні. Ён, справа ў тым, што ён за каложай, за паркам каложскім, так навісае над гістарычным цэнтрам з таго боку. І была ідэя, што трэба будаваць, конечно, там 18-павярховікі, бо чым больш кватэр ты ўціснеш, тым больш прадаш іх, гэта ж выгадна. І высветлілася, што гэтыя 18-павярховікі будуць проста з-за каложы выставаць за дрэваў і гэты від псаваць. Вось, у левай частцы вось гэтага скайлайна гарадзенскага. І цяжка сказаць, што там зараз адбываецца, ці будзе 18 ці не паверхаў, але дыскусію ўдалося запусціць і, прынамсі, прымусіць тых архітэктараў Гродна жыў Буда задумацца, магчыма, перагледзець праекты, каб захаваць все-таки гэты аўтэнтычны від на горад, каб ён не быў псаваны шматпавярховікамі. Вось, неяк так. Цудоўна. Без варыянтаў. Я думаю, што у Магілёве, напэўна, тоже есть такое одно месца, ці не? Не, няма. У нас лепшы від, который открывается для гараджан, гэта будзе від на палавіну горада, на
не на цэнтральную, не на старажытную частку горада, а на тую, которая пабудаваная была ўжо ў савецкія часы на Заднепров'е. Гэта від з аглядальнай пляцоўкі таксама на савецкай плошчы. Зараз эта плошча называецца плошчай Славы. Перад ратушай шыкоўны від, потому што у нас вельмі прыгожы рэльеф. Наогул рэльефы беларускіх гарадоў гэта нейкая асобная казка. Калі ведаць, канечне, што гэта за гарады, дзе шукаць такія рэльефы. Напрыклад, я вельмі раю, больш за ўсё у Беларусі мяне ўразіў горад Слаўгарад сваім рэльефам і даляглядам шыкоўным просто, калі ты выходзіш на аглядальную пляцоўку. А там горад на пагорках, кшталтуе Крым? Зелёнае мора. Так. Ну, я не на пагорках, на высокім беразе Соша знаходзіцца. У нас прыкладна такая ж самая сітуацыя, то бок ты знаходзішся на высокім беразе Днепра, на высокім мысе, дзе паўстаў замак, потым астатні горад разросся, перед табой разліваецца жывапісна вельмі даліна Днепра, дзе Днепр перед табой такой робіць излучыну, выгін такі вельмі все это ўражвае. Такім чынам ты глядзіш больш на прыроду, чым уласна на сам горад, а кропкі, з якіх мастакі пісалі Магілёў, вельмі розныя. Нярэдка гэта кропкі, которые зараз так забудаваныя, што ты просто будзеш стаяць упёрты ў сцяну, тут нічога не зможаш пабачыць. Гэта, напрыклад, самая старажытная гравюра з відам горада Магілёва 1702 года, дакладна датаваная, самая старажытная выява, уласна, Магілёва, з кнігі «Жыццё святых». 1702 года. Потым ёсць цудоўная фрэска, якая захавалася ў касцёле святого Станіслава. Яна была напісаная, яна на касцёльнай сцяне, но мастак, который працаваў над эскізам, ён знаходзіўся на іншы бок рэкі Дубравенкі, і перед яго тварам, перед ім, як на далоні, ляжалі ўсе асноўныя храмы горада Магілёва на той момант. Зараз адтуль, від будзе такі больш, такі самы шараговы. Ёсць яшчэ адна легендарная гравюра з выявай Магілёва, яе вовсю зараз у нас перадрукоўваюць, выкарыстоўваюць, эксплуатуюць візуале, суправаджаючы нейкую тэму старажытнага горада. У нас нават вось гэтую гравюру выкарыстоўваюць. У нас нават адкрылі недавно пераход на вуліцы Пушкінскай, цалкам прысвечаны Пушкіну, і Пушкін ходзіць па вуліцах, і гэтая гравюра таксама там эксплуатуецца, таксама она там стварае фон для яго падарожжа па Магілёву. Хаця гравюра абсалютна не магілёўская, як ужо даследчыкі вывучаючы гэтую гравюру шмат часу, прыйшлі да высновы, што там няма Магілёва нідзе, ні аднаго кропі. Толькі подпіс Магілёў, праспект Дарштат Магілёў. Гэтая гравюра, дарэчы, вельмі падобная на адну гарадзенскую гравюру. Што яна стылістычна блізкая вельмі на гарадзенскую, і некаторыя даследчыкі таксама так заўважалі, што калі прыбраць гэты горад, які намаляваны на гэтай гравюры, і паставіць Гродна, то па рэльефе, па ўсім больш Гродна падыходзіць на гэтае месца, да гэтай гравюры. Што-то смешалася, напэўна, у аўтара, відавочна, што смешалася ў яго назва горада з нейкім іншым горадам, потому што там мінарэты можна пабачыць. Там можна пабачыць, 2 ці 3 мінарэты, там дакладна, так выразна, бачна, што это, напэўна, не паўднёва-славянскі. У вас не было мінарэтаў? Не, пакуль яшчэ няма. Яшчэ не было. Можа, будуць. Нешта паўднёва-славянскае, напэўна, дзе сутыкаюцца вось гэтыя каталіцкія, праваслаўныя і мусульманскія святыні. Гэта штосьці з гэтых Балканаў, да, відаць? Хутчэй за ўсё. Я звяртаўся нават да аднаго даследчыка з Боснии, по-моему, с Боснии Герцеговины. Нашел его на LinkedIn, показал ему гравюру, може ваша? Не, кажу, у нас такого немає. Я сам шукав, не такого не знайшов. Есть одна, только покуль, больш-менш працоўная версия. Один доследчик подказал, что, по-моему, рельеф отповедае Братиславе. Рельеф на нашей гравюры отповедае Братиславе. Близкий, принамсі, до Братиславы. Логично, в принципе, Братислава — это логичный вариант. Да, ці вельмі цікава. Вось ты казаў пра тое, што гарады многія падобныя, там высокі бераг, від на горад, і узгадалася калісьці фотаздымак Віцебска,
аўтарства такого фотографа яшчэ царскіх часоў Сергея Пракудзіна-Горскага, быў такі фотограф расійскі. У яго ёсць вядомае фота Віцебска, і оно вісела ў цэнтры Гродна, некае турыстычнае, на здаравенным транспаранце на ўсю сцену дома, типа Гродна запрашае. Ну і так, быццам бы стары замак, быццам бы вось что-то падобнае на Бровар, Гродзенскі, нейкая рака. Ну, все ж гарады аднолькавыя, але гэта відавочна быў від на Віцебск, а не на Гродна. Мы пра это напісалі. Гэта быў год 2014. Я зараз магу... Так, гэта было звязана з тым, з культурнай сталіцай Беларусі. Мы пра это ў першым эпізодзе размаўлялі. І вось яны зрабілі такую штуку рэкламную. Тады яшчэ наше выданне называлася «Твой стыль». Мы напісалі пра гэта, і праз нейкі час прыйшлося зняць іх. Відаць, хтосьці там, хто адказны быў за заказ гэтага плаката, ці там у аддзеле культуры, ці ідэалогіі, ці ў рэкламным аддзеле, ці ў архітэктурным. Ну, я не знаю, праз якого это праходзіла. Мусіў чалавек быць, конечно, я спадзяюся, наказан за такое. Вось, ну, мы не то, што хацелі кагосьці пакараць, але это было смешна. І яшчэ узгадалася, вось ты казаў пра рэльефы, яны такія цікавыя, розныя, і з такіх самых рэльефных для мяне і цікавых гарадоў, это вот наш з Гарадзеншчыны Новагрудак, конечно, потому что там ён просто неверагодна на холмах расположены, і нават у запольскім часам, у 20-30 казалі, быццам бы туды ссылалі на далёкі ўсход чыноўнікаў, правініўшыхся, бо там холодна ў Новагрудку. Вось. А зараз гэтыя краявіды, гэтыя вот рэльефы, мноства пагоркаў, гэта вот пакута для маіх там сяброў, калегаў бегуноў, бо там ёсць забег, Новагрудская вандроўка. І там только 10 км, але ён даволі складаны, бо трэба пастаянна вверх-вниз бегаць. Ну, але это все я занадта далёка адышоў. Нейкае лірычнае адступленне. Пра віды мы пагаварылі, так? Ага. Што наступнае? Хацелі пра артефакты. Так, ну, гэта такі скайлайн гарадскі, і вось менавіта так панарама гарадская, ну гэта артефакт. Кажучы пра Гродна, вось гэтыя все знакамітыя малюнкі, перадусім гэта, канешне, гравюра Адельгаузера Цюнта, яна выкарыстоўваецца проста паўсюль. Это як у Гродна, куды не пойдзеш, все Нёман. Фабрыка там тытунёвая Нёман, гандлёвы цэнтр Нёман, што там яшчэ стадыён быў Нёман, яшчэ шклозавод Нёман, ну ладно, да Бярозаўцы. Караці, все называется Нёман. Абутковая фабрика Нёман, гатэль, 2 гатэлі Нёман, их можно пераблытаць, рэстаран Нёман, все Нёман. І тое самае пастаянна ў нейкім візуале, у брэндзіраванні выкарыстоўваецца гэта гравюра Адельгаузера Цюнта аднолькавая на ўсім, і лепіць на ўсё, што заўгодна. Вось, так што это, напэўна, важна было абмеркаваць. І яшчэ я ўзгадаў, скончыць каб эту тэму, самы лепшы від на Гродна, такі падумаўся жарт, што гэта з даху аблвыканкама, напэўна, бо не бачна аблвыканкама тады. Ну, гэта як пра Парыж, самы лепшы від на Парыж з Эйфелевай вежы, бо тады не бачна самой Эйфелевай вежы. Вось, это уже... На гэтым, думаю, скончым, перайдзем далей. Што далей было? Ну, я бы, может быть, трошечки все-таки дополнил. Рекомендую. Давай. Да, рекомендую менавіта все-таки гэтую аглядальную пляцоўку, паколькі яна вельмі зручна лагістычна. Ты знаходзішся адначасова ў гістарычным цэнтры, побач ратуша, побач абласны краязнаўчы музей, побач парк. У нас у Магілёве ўсяго, ну, зараз что-то спрабуюць зрабіць кшталту парка, але гэта гіблае дело. У нас адзін усяго больш-менш арганізаваны парк быў, правда, яго ўжо сапсавалі, там пабудавалі царкву стала выпіліваць дрэвы вакол сябе. А так гэта быў, ну, такі першы арганізаваны парк у Магілёве наогул яшчэ ў 19 стагоддзі. А астатняе ўсё, што вся зелёная зона, гэта скверы. Сталі будаваць парк Падніколье, пры гэтым, ну, як у нас любяць, парк будавалі шляхам спілавання дрэў старых, а пасадзілі новыя з упэўненасцю, што новыя вырастуць, і вырастуць вот лепш, чым старыя, і хутчэй, хутка ўжо. Ну, а зараз там просто такая, ходзіш пад сонцам, там, значит, цябе пячэ, там дождь, і все такое. Ну, пригожая лестница, вот там только для лестницы. Лестница никуда не веде, она веде просто вниз. Все. Ну, сама Окей, а калі ты спусцішся ўниз, што будзе? Ты куды сціш патрапіш? Ну, будешь глядзець на гэтую лестницу. І назад можна толькі вярнуцца наверх, так? На выкладзеную пліткай пляцоўку, дзе там зрэчаць нейкія ці дрэўцы, і ўжо
напэўна, гадоў 7 усе гарадскія начальнікі апантаны тым, каб заставіць гэтую паркавую зону рознымі малымі формамі. То скульптуры, то нейкія трэнажоры, прычым все яны розныя. Штосьці там сапраўднае мастацтва, штосьці каменная разьба там ад скульптара, а штосьці камунальшчыкі значит, сварілі з труб, там і назвалі это лаўка кахання, там ці яшчэ што-небудзь. І вот такого вот, ну, на кожным кроку і такая каша, ну, як па мне, я, можа быць, дуже скептычна да гэтага ставлюсь, але, па-мойму, ну, пока просто каша. Такая каша часта здараецца і таксама ў іншых гарадах. Мне задалася вось у Гродні таксама неяк у 2000-х, у сярэдзіне 2000-х азелянялі шляхам вырубкі, высячэння дрэваў і паркі абнаўлялі. І таксама з'яўляліся розныя дзіўныя скульптуры, ці можна гэта назваць скульптурай, з'яўляліся, напрыклад, недзе перад пандэміяй, можа, у 18-м годзе, з'явіўся ў парку раяль. Нехта, як я разумею гісторыю, выкінуў раяль, што тут непатрэбны, і камунальшчыкі яго перарабілі у раяль, які сам грае песні Стаса Михайлова, а каля яго паставілі лавачку такую, як на могілках. Ну, то есть купленую ў краме типа Ома або іншай будаўнічай краме, стандартныя лавачкі на могілкі, які людзі купляюць. І все гэта, сам раяль абклалі такім штучным газонам зялёным, які таксама часта выкарыстоўваецца, на жаль, на могілках. І від быў вельмі дзіўны. Вось, і такія гісторыі ёсць. Да, ёсць таксама у нас глобус у цэнтры Гродна, які таксама вось пераварены камунальшчыкамі, мне здаецца, з нейка такого куба металічнага. Ну, карацей, это прям хвароба, я думаю, многіх гарадоў беларускіх. Да, артефакты, которые мы зараз абмяркоўваем, это даволі сучасныя рэчы. Мне с недавних могилевских артефактов, которые, ну, просто поражают воображение, значит, это вертикальная велопарковка. Я прочитал на сайте Могилев Медиа, что это, пробачьте, слухачи, херабора. Ну, есть такая, да, думка. Просто, ну, яна займае месца на велосипедаў 10 хорошых. На яе памяшчаецца 6. Ёй ніхто не карыстаецца. Яна просто стаіць у самым цэнтры горада каля галоўнага гандлёвага цэнтра атрыума. Яна оранжевая, яе зрабілі такой кіткай оранжевай спецыяльна, каб падкрэсліць. Глядзіце, якая прыгажосць. Вы просто, ну, павінны адчуць зараз, што гэта за цудам мы тут зрабілі. Гэта зрабіў Могилевскі ліфтавы завод, Могилев ліфтмаш, дырэктар якога, генеральны дырэктар якога стаў потым старшыня гарвыканкама. Магчыма, што вот этот вот такія падарункі гораду таксама мелі нейкае значэнне. Чертков. И вот что самое, люди, которые подыходят до этой парковки, на роверах подъезжают, они паркуются под ёй, они паркуются там, когда до лавочек пристегиваются, там на парковку какую-нибудь шукают место, ну, на звычайную велопарковку. Она стоит пустая, вот круглый год просто. Але при этом усюды гучыць, як толькі якая нагода, уникальная велопарковка в городе Могилев. Ну, увы, вот так. Я думаю, можна яе фотаздымак, от як яна выкарыстоўваецца ці не выкарыстоўваецца, хутчэй размясціць дзе-небудзь на форуме кшталту Рэддзіта у спісе 10 самых бессэнсоўных рэчаў свету. І тады Магілёў можа праславіцца, думаю, прям на увесь інтэрнэт. Там і амерыканцы будуць рэпосціць, таму што гэта цікава. Вось, але давай, можа быць, вернемся да тэмы такой больш какой-то культурнай, звязанай за спадчынай, з тым, што хочацца паказаць, все-таки чым хочацца пахваліцца, так, бо все-таки рэйтынг каштоўнасцяў у нас, а не антыкаштоўнасцяў, так. І калі мы нават думалі пра нейкі топ, ну, была, я думаю, калі мы абмяркоўвалі перад запісам, ці атрымаецца прям спіс з месцамі, то калі бы так спрабаваць зрабіць, я думаю, многія гродзенцы, а дакладна я, у нас на першае месца паставілі б наш гарадзенскі гарадскі гадзіннік на фарным касцёле, які такі класны сімвал
і мы яго там трошки выкарыстоўваем у розных дызайнах. Луч калісьці рабіў гадзіннік лімітаваны з копій гэтага знешняга выгляду гадзінніка нашага гарадзенскага. Ну і мы пра яго калісьці ўжо хіба ў першым эпізодзе гаварылі, так што там цяжка яго датаваць дакладна, але датуюць на 16 стагоддзя самыя старыя дэталі. Ну і што мне здаецца важным, тое, што все-таки быў ратушным гадзіннікам, як лічыцца ў традыцыі, што вось ратушу знішчылі, першую гарадзенскую, якая там прыкладна ў часы Баторыя з'явілася, больш-менш это другая палова 16 стагоддзя, а гадзіннік захаваўся. І дальше, калі ўжо казаць пра яго, бо мы ж як пабачыць гадзіннік на вежы фарнага касцёла Гродзенскага? Стаць на плошчу былую рынкавую. І вось разам з тым гадзіннікам, конечно, было б няблага калі-небудзь аднавіць ратушу, не таму, што яна нейкую неверагодную вартасць мела, ну, архітэктурную, ці нейкая была звышпрыгожая, ну, звычайная, там, будынак з калонамі, не класіцызм, там, 18 нічого цікавага. Але яна з'яўляецца нейкім такім важным сімвалам, да, таму вось можна стаць на месца, дзе калісьці была ратуша, дзе яе няма, і паглядзець на то, што ад яе засталося, на гадзіннік на вежы касцёла. І прынамсі, калі я там турыстаў вадзіў па горадзе, гэта было такі, ну, важная кропка, нельга было прайсці, каб я на этот гадзіннік не паказаў. Вось, і у мяне это быў бы такі прям топ-1, бо гэта сапраўды как бы і месца пэўнае фізічнае, і фрагмент чагосьці цэлага, і прям артефакт. Я думаю, я прям трапіў куды трэба. А што у Магілёве магло быць на першым месцы? Ну, у Могилеве на першем месте, ну, не знаю, я нават хотел без топ-1, 2, 3, а просто топ некалькі рэчаў, потому что тут мне вельмі важно, напрыклад, што захоўваецца один артефакт, про который мало хто ведае у самім Могилеве. Конечно, знаўцы і краязнаўцы і аматары гісторыі, яны больш-менш ведаюць, людзі, которые просто читаюць навіны, яны больш-менш ведаюць про гэты артефакт, але дзіўным з'яўляецца яго знаходжанне, ну, то, што яго выявілі. Один раз хтосьці звярнуў увагу, што что-то такое непонятно, давайте-ка разбираться, і аказалася, што гэта артефакт, который можа быць самым старажытным у Могилёве з усіх прадметаў, якія, ну, з усіх аб'ектаў, што ёсць у гарадскім асяроддзі. Гэта надмагільная пліта з гербам рода Валовічаў. Прычым яна паўтарае, ну, герб на гэтай пліце паўтарае асабісты герб Астафея Валовіча, але не з'яўляецца надмагільнай плітой яму, потому што сам ён пахаваны на Гарадзеншчыне. Быў там, не памятаю, гэта маленькае мястэчка, дзе ён быў пахаваны. Адпаведна, гэта каля 1570, по-моему, ну, 70-х гадоў. Калі пліта можа адносіцца да гэтага часу. Калі яна сапраўды надмагільная, мае нейкае дачыненне да яго асоб. Можа быць, яна не надмагільная, якая-небудзь мемарыяльная. Такія думкі яшчэ таксама навучалі. Яна знаходзіцца на могілках, которые толькі яе і маюць якасць такого сапраўднага старажытнага, ну, пахавання. Астатняе, наступнае, дакладней, наступнае пахаванне тут ўжо адносіцца да 19 стагоддзя. На гэтых могілках астатнія пахаванні вакол, і нават яны абкружаюць вось гэтую пліту Валовіча, яны там 19 стагоддзя, а там была цэркаўка невялічка. Як там апынулася гэтая пліта, ніхто не ведае, ніякіх не засталося звестак. Па пліце, па гербе, калі яго прачыталі, то аказалася, што ён падзелены на 4 часткі, і вось як неабходна у герба кожнага рыцара, які себе паважае, пазначаецца на адной зоне, значыць, гербы яго па бацьку, яго дзеда, яго бабулі па бацьку, і на другой баку па маці. Гэта Валовіч, но гэта не можа быць ён, гэта хтосьці з яго роду, хтосьці, хто паўтарае спалучэнне такіх же самых гербавых знакаў, альбо, магчыма, мы ведаем, што сам Астафій Валовіч у 1520-х годах ён быў старастам магілёўскім, можа быць, якой-небудзь все-таки па сабе памяць пакінуў, і гэту пліту эксплуатуюць, ну, не эксплуатуюць, а выкарысталі потым ось у гэтым месцы, але, можа, яна мае дачыненне да яго асобы.
гэта таксама дапускаць можна. Вось гэта спрабаваў напэўна хутенька знайсці, дзе гэты Валовіч пахаваны. Ну, Валовічаў троху было розных, ці гэта той, ці не той, я магу памыляцца, але вось это 16 стагоддзе. Астафей 16 стагоддзя, так, значит, это ён. Канкрэтна Астафей, так. Пахаваны ў вёсцы Сідра у Польшчы, каля Сакулкі пад Беластокам. Так што да, гарадзеншчына ў пэўным можа сэнсе. быць. Толькі тая гарадзеншчына, Можа што засталася ў Польшчы пасля Другой сусветнай. О, дарэчы, я магу з'ездзіць, нават паглядзець на яго пахаванне. Так, это добрая ідэя. Вось гэтая пліта, яна была знойдзена як падчас прагулак краязнаўцамі дзе-то ў 80-х годах. Потым она зарастала травой. Хтосьці заўважаў яе зноўку, яе пачыналі ачышчаць ад гэтай травы, зноўку адкрывалі гэтую пліту, і у навінах на сайтах паяўлялася знойдзеная, згубленая пліта Валовіча. І колькі так разоў яе знаходзілі? Я налічыў 4 разы, па-моему, яе так знаходзілі. Яна патрэскалася з-за того, што корні дрэў трошкі прыпаднялі, яна на 3 часткі раздзялілася, але яна ў добрым стане да гэтага часу. Камень, пясчанік. Гучалі думкі, што яе трэба музеіфіцыраваць. Ну, калі у мяне была такая магчымасць, я выступаў тады супраць таго, каб яе забіраць з яе роднага месца. Я выступаў за тое, каб яе наадварот на тым месцы упарадкаваць. І яна упарадкоўвалася, і камунальныя службы сачылі за ёй. Слухай, толькі падобнага з Гродным, бо мне эта гісторыя адразу нагадала гісторыю з гербавым картушом у Гродні. Ёсць таксама такі артефакт, гербавы картуш часоў саксонцаў, Аўгуста III Саса, які вісеў калісьці на франтоне новага замка гродзенскага, палаца. Вось. І калі ўжо ў сярэдзіне 19 стагоддзя, то есть уже даволі доўга не існавала Рэч Паспалітай, новы замак у Гродні перабудоўвалі пад патрэбы шпіталя вайсковага царскага, тады ўжо вырашылі, как бы, скажем, састарэлы дызайн змяніць, да, і пора ўжо прыбраць вось гэты герб з пагоняй, з арлом польскім каронным, ну і ў цэнтры з гербам Саскай дынастыі. Яго знялі, і вось таксама з пясчаніка, такі класны фрагмент знешняга дэкору, ён захоўваўся дзесяцігоддзямі у бераставіцы мураванай, у сям'і Солтанаў. Такая вельмі патрыятычная была сям'я. І як Польша аднавіла незалежнасць, яны вярнулі ў Гродна гэты артефакт. Вось, і ён захоўваўся, але неяк так цягам дзесяцігоддзя ўсё ў нас змянялася, да, там войны розныя, там СССР. У выніку у 2000-х годах так сталася, што замкавая гара, стары замак, там руіны замка Вітаўта, нейкія кусты, мы там любілі сесці піва папіць, ну, то есть такое месца не то што стрёмнае, але оно не агароджанае, туды можна было залезці ў любы момант. І вось там у кустах каля руін замка Вітаўта ляжала гэта пліта песчанікавая, гербавая, это картуш. І зарастаў таксама мхом, зарастаў нейкімі грыбамі, і шпацыраваў там адзін з консулаў польскіх, там ўжо, на жаль, не в этом свеце, не з намі. Тады ён быў консулам да справаў культуры, і ён проста паглядзеў, картуш гербавы, так, там, гледзячы па гербе, 18 стагоддзя, Саская дынастыя. А чё он ляжыць в кустах? А чё он зарос весь травой? Такія пытанні нарадзіліся ў галаве, ён падняў эту тэму, яго ў выніку адчысцілі, выцягнулі, паклалі там недзе на уваход у новы замак, а праз нейкі час, вось калі гэты консул уже вярнуўся ў Польшу і працаваў у міністэрстве спадчыны, так, міністэрстве культуры і нацыянальнай спадчыны Польшчы, ён там нейкі міні-гранцік прабіў і вярнуўся ў Гродно на пару дзён са спецыялістамі, якія гэты песчанік прям так выдатна адчысцілі і паставілі на пастаменты. Вось ён, атрымаецца, быў музеіфікаваны, да? То есть ён стаіць справа ад уваходу ў новы замак цяпер з таблічкай такой, што вось гэта герб, які вісеў калісьці на франтоне, гэта герб такіх часоў, вось ён не быў страчаны, а так ён дзесяцігоддзямі ляжаў вось у гэтых кустах. Ты мне
жутка парадаваў з гэтым расповедам, што ён добра так, значит, адбылося ўсё з гэтым картушом у выніку, потому что я вспоминаю, як годзе ў 2008 чытаў я один часопіс расійскі навуковы аб імперію, дзе быў разгорнуты артыкул пра спадчыну Рэчы Паспалітай і Вялікага княства Літоўскага, і аўтар гэтага артыкула, расійскі навуковец, ён размесціў фотаздымак з тым самым гербам у Гродні, градзенскім гербам з гэтым картушом, про які ты расказваеш, дзе ён сфотаграфаваны быў на траве, просто пасярод там, значит, ну, на зямлі. Я так тады зацікавіўся гэтай тэмы, напісаў у газету «Наша Ніва» з пытаннем, што цяпер з гэтым картушом. Газета дазванілася да вашага дырэктара тагачаснага музея Кітуркі, по-моему. Ну, ён не тагачасны, ён вечны і нязменны ўжо шмат гадоў. А ўсё яшчэ? Канешне. Цудоўна. Вось, дазванілася да дырэктара і высветлілася, так, сапраўды, ён пацвердзіў, так, у нас такая ляжыць пліта, да, у нас каля там нейкіх руін захоўваецца ў кустах. Яна справа ад брамы старога замка ляжала, так. Цудоўна, што яна такі лёс у яе. Але ў пэўным сэнсе так скажу, што яе захоўванне вось у гэтай траве, зарослай мхом, мела таксама сваю асаблівасць. Калі ты як экскурсавод турыстаў туды вадзіў, гэта быў такі дзіўны экспірыенс. Вось, глядзіце, тут аскепак там былой велічы нашай. У любой краіне, хутчэй за ўсё, ён быў бы нейкім чынам вось адноўлены, ці не валяўся б, быццам бы кавалак будаўнічага смецця, а ў нас ляжыць. І гэта стварала неверагоднае адчуванне ў турыстаў. Такое неразумення, чаму так. Все, умолкаю. Да, абсолютно. Ты нечто хотел сказать, я тебя перебил. Да, просто хотел сказать, думаю, что ты... Хотел сказать, что уже, коли мы до другого переходим артефакта, ну, тогда я назову у нас у Могилеве, ну, тут не то, что не сціпласць некаторую праяўляю і маю дачыненне асабіста да гэтага артефакта, але все ж таки з аб'ектыўных прычын думаю, што в якасці аднаго з важнейшых артефактаў не толькі для Могилёва, но і в прынцыпе для Беларусі надо лічыць арыгінальны экземпляр статута ВКЛ, который захоўваецца ў Могилёўскай ратушы. Гэта найвышэйшае дасягненне беларускай прававой думкі, в прынцыпе цывілізацыйнае дасягненне беларускага народа, на якое абапіраецца да гэтага часу сусветная юрыспрудэнцыя, да гэтага часу вывучаючы дэманструюць, ну не то што з яго бяруць прыклад дагэтуль, але бралі прыклад доўгі час. Зараз ты не літвінізмам займаешься выпадкова? Может быть. Потому что... Это легко и приятно. Я бы, может, критично троху выказаўся ў бок статуту. Все-таки на той момант ён, знаеш, і умацоўваў закабаліванне амаль там рабства сялян і наогул, ну я не знаю, ці ён быў такі прагрэсіўны. Ён быў прагрэсіўны за кошт таго, што ён сабраў упершыню ўсе віды заканадаўства пад адной вокладкай, то бок як... Ну, як сучасны кодекс кшталту, так? Так, ён все так кодифицировал в одном месте, это было зручно, то бок такая ідэя, она потым спадабалась астатнім, появілася па сутнасці такая канцэпцыя, як канстытуцыя, як асноўны закон, і таксама статут ён упершыню, в прынцыпе, сфармуляваў неабходнасць падзелу ўсіх гэтых галінаў улады. Ну, конкретно, наколькі ён быў прагрэсіўным па сваіх некаторых палажэннях, тут толькі спецыялісты раскажуць, я тут не з'яўляюся на гэты конт спецыялістам, але прыслухаўся, не памятаю, можа это абмяркоўвалі па зайцане, я прыслухаўся да аднаго спецыяліста, который у сваёй такой нішавай галіне разгледзеў статут. Это доктор-псіхіатр, мы з ім пэўны час нават зрабілі сумесную адну публікацыю. Ён расказаў, што упершыню менавіта ў статутах паявілася кодификация такой з'явы, як недзеяздольныя людзі. Дагэтуль недзеяздольнасць яна улічвалася, ведалі, разумелі, што такое бывае, але менавіта заканадаўча абмежаваць гэтых людзей ніхто як бы ў іншых краінах не здагадаўся, а менавіта ў статутах было сказано, што гэтыя людзі яны не могуць выступаць у судзе. Яны не могуць, напрыклад, іх слова нельга
прымаць на судзе ў якасці словаў сведкаў. Ім нельга даваць спадчыну. Спадчына павінна пераходзіць не ім асабіста, потому што яны могуць з ёй лёгка расстацца, она павінна пераходзіць да людзей, которые апякаюць гэтых людзей недзеяздольных. Вось, ну, Окей, тады забіраю свае словы назад, тады атрымліваецца гэта сапраўды у пэўных сферах гэта неверагодна прагрэсіўна, да? Так. Атрымліваецца, гэта адзіная копія статута ў Беларусі? То есть у чым яго унікальнасць? Он прям адзін-адзін? У Беларусі гэта адзіны арыгінальны экземпляр статуту ВКЛ. Так. Ну, статут ВКЛ ён друкаваўся ў 1580-е гады, некалькі разоў, там 80-90-е гады, 3 разы ён друкаваўся на старай беларускай мове. Гэта лічыцца арыгінальныя экземпляры статута. Астатнія публікацыі статута яны былі ўжо перакладзенымі на польскую мову, там альбо на іншыя мовы, на рускую мову. Я ведаю, польскамоўных іх-то паболей, яны не такая ўжо рэдкасць. Польскамоўных вельмі шмат, ну не то, што вельмі, но іх шмат. Гэта не такая сапраўды рэдкасць, яны дагэтуль сустракаюцца. Вот на гэты момант можна 2 ці 3 прадаюцца ў Польшчы, вось актуальна, вот, просто в рэжыме тут і цяпер. А статутаў ВКЛ на старай беларускай мове іх усяго там атрымліваецца так, где-то самым вялікім з'яўляецца наклад, які захаваўся, 3-е выданне, там іх 63, здаецца, экземпляра засталося, першага і другога выданняў менш, там что-то каля 40 і каля 29, там 27 экземпляраў. То бок вось прыблізна 10 пад сотню іх усіх засталося. Вялікая колькасць краін, дзе іх там па некалькі дзесяткаў, там Расія, Польшча, Украіна, в Літве некалькі экземпляраў, в Германії, там у іншых краінах таксама. В Беларусі не было ніводнага до 2012 года. Ну, класна, што з'явіўся. І мне адразу згадалася зноў жа паралель з канкрэтна Гродным і ўжо сёння узгаданай мной гравюрай ад Гаузера Цюнта, якой таксама больш позніх версій даволі многа, а вось той самай каштоўнай, там першай, ну, вельмі мала. І у Гродні акурат няма у калекцыі гісторыка-археалагічнага музея. Яна не часта прадаецца, гэта гравюра, і, мне здаецца, была спроба дзесьці ў 2010-х, можа, то есть гадоў 15 таму, а можа і ў канцы 2000-х, але тады не хапіла грошай, бо продаж, здаецца, быў на аукцыёне ў Варшаве, і калі не блытаю, то ці фундацыя почты польскай, ці нехта такі абсалютна, ну, рандомны нейкі пакупнік, которого незразумела яго інтарэс, ну, хіба калекцыйны, конечно, і інвестыцыйны, можа, у пакупцы гэтай гравюры, а сышла яна за 30 евро, хіба што тады. Вось магу блытаць лічбы, это было давно. Дакладна, што ніхто не зблытае, што ў Гродзенскага замка не было на это грошай. То есть скаталіся на аукцыён і вярнуліся без нічога, бо не было шансаў. На жаль. Вот мне, ты знаешь, 3-й артефакт назваць ужо складана, прызнацца, потому что... Я пакуль назову, а ты будешь думаць. Наконт могілак, дарэчы, калі раптам зробім другі сезон падкаста ці неяк інакш падумаем, што рабіць, то тэма могілак, мне здаецца, класная. Я, напрыклад, вельмі люблю могілкавы турызм. Я куды не езджу, у свеце хожу на могілкі. Неважна, у Норвегіі, Францыі, ці па Беларусі, ці па Польшчы. І мне здаецца, прям ёсць пра што гаварыць. У кантэксце беларускіх гістарычных могілак тэма я пакуль как-то не вельмі папулярызаваная. Ну а што тычыцца 3-го, каб скончыць спіс, гэта вось у мяне будзе такі артефакт, месца пазл. Гэта фара Вітаўта. А чаму пазл? Таму што яе зараз няма, яе ўзарвалі у восенню, так, у лістападзе, калі не блытаю, месяц 1961 года, але захаваліся фрагменты, захаваліся кавалкі. Можна знайсці кавалкі сцен вось фары Вітаўта каля драўлянага лямуса Гродзенскага на тэрыторыі манастыря кляштара Брыгітак. Там зараз уже шмат гадоў вядзе рэканструкцыю, рэстаўрацыю каталіцкая наша дыяцэзія, і вось там ляжаць фрагменты, пра якія няма сумневаў, што гэта фрагменты фары Вітаўта, ну, выкапаныя там каля самой фары. Знаходзілі фрагменты і ўжо вось
у 10-е гады, калі проста нейкія цепласеці перакладалі ці іншыя такія звычайныя працы рабіліся ў цэнтры горада. Захаваліся іконы з часоў, калі гэта быў Сафійскі сабор праваслаўны, яны знаходзяцца ў сённяшнім саборы праваслаўным на Ажэшкі, Свята-Пакроўскім. Так? Захаваўся арган з міжваеннай Фары Вітаўта, калі яна зноў была каталіцкай, ён з'яўляецца сёння арганам у катэдры, у катэдральным касцёле. Вось это арган, які ствараўся міжваенны час для Фары Вітаўта. То бок такіх элементаў, іх, напэўна, яшчэ больш. Калі казаць пра нейкія асобныя дробныя элементы, нейкі крыж, нейкі там абраз меншага памеру, магчыма, там нейкі імшал. Я думаю, што яны дзе-то яшчэ ёсць. І вось, але гэта самае вядомае, бо кавалак сцяны ці арган — это штосьці такое, што бачнае. І вось можна прайсціся па горадзе, і хоць няма Фары Вітаўта, то нейкія там адчуць, пабачыць, сабраць па кавалачках. Мне здаецца, гэта цікава. Дарэчы, не бачыў я такой турыстычнай сцежкі, нейкага турыстычнага маршрута. Вось сабяры па кавалках Фары Вітаўта. Калі слухае хтосьці з экскурсаводаў гродзенскіх нас зараз, дарю. Калі я не знаю, наколькі яна рэалізуемая, яна мне прилетела ў галаву літаральна ў час запісу. Але магчыма рэалізуемая. Вось, мне здаецца, гэта цікава. Ну, што ж, мне, можа быць, і прыйшла ў галаву думка, канешне, гэта будзе такі артефакт толькі вот у запазычанні тваёй ідэі. Аднойчы у нас былі работы на месцы Богоявленскай царквы, которая у самым цэнтры старажытнага Магілёва стаяла, узвышалася, яна вельмі шыкоўная тады. Яна, ну, у Магілёве была свая школа дойлідства, сфарміраваная у пачатку все-таки 17-го стагоддзя, на працягу 17-го стагоддзя яна здзейснілася, рэалізавалася гэтая школа дойлідства. Магілёўская школа, паракальная школа дойлідства. Захаваўся адзін экземпляр, адзін помнік гэтай школы, гэта Мікалаеўская царква і комплекс Мікалаеўскага манастыра, падмікольскага манастыра. А вось Богоявленскі манастыр, ён быў амаль што такі ж, як вось Мікалаеўская царква, толькі больш велічны. І гэта, класіка магілёўскага барока, калі крыжова-купальны храм, што адпавядае праваслаўнай традыцыі, унутры мае аб'ём трохнефнай базілікі. Цэнтральная частка гэтага аб'ёма, яна паўтарае каталіцкую трохнефную базіліку. Такое спалучэнне незвычайнае для праваслаўнай царквы. Тады людзі думалі, што это нармальна, не з'яўляецца адступленнем ад традыцыі. Напэўна, запазычылі гэта дзесьці на Кіеўшчыне, ёсць такая ідэя, але, надо яшчэ далей, гэта яшчэ вывучаецца. Дык вось, кавалачак гэтай Богоявленскай царквы захаваўся, наколькі нам вядома. Рабілі работнікі рамонтныя работы у двары таго дома, дзе стаяла гэтая царква, і выкідалі на паверхню такую мраморную апрацаваную частку нейкай калонны. Потым яе адклалі ў кусты. Яна ў гэтых кустах, там такая з двух частак, зараз она ўжо расколатая, з двух частак такая пліта. Відно, што нейкае ёсць аздабленне па гэтым мармуры. Ляжала ў кустах, потым яе пераклалі, і яна зараз знаходзіцца недалёка ад музея гісторыі Магілёва, за ратушай, там на газончыку, каля яшчэ аднаго будынка па адрасе Ленінская 5А, філіала гэтага ж самага музея гісторыі Магілёва. Яна як бы, такі маленькі аскепак, магчыма, аскепак ад той самай велічы Богоявленскай царквы. Ён неяк падпісаны? Прынамсі, не быў. То есть бок звычайны там чалавек, які ідзе побач, наўрад ці мае шанец здагадацца, што гэта. Шкада, потому што вот зараз для мяне это было адкрыццё, што сказаў, што была нейкая барочная школа Магілёва. То есть, нам з пункту гледжання гарадзенскага это неяк як пра Марс нейкія байкі. У сэнсе, што я б ніколі не падумаў, што ў Магілёве была свая барочная школа. Это вельмі крута, проста чамусьці зусім не раскручана. Першы раз пра гэта чую.
Так, гэта сапраўды абсалютна не раскручана і вельмі крута сапраўды, потому што у Магілёве быў такі перыяд, калі там сфарміравалася адразу некалькі мастацкіх школ. Гэта школа дойлідства, Магілёўская ратуша, Багаяльнская царква, потым Мікалаеўская царква, затым яшчэ Спасская царква у тым жа стылі фон Глаубіцам у 18 стагоддзі паўтарала як бы традыцыі вось гэтай паракальнай школы, і іншыя цэрквы, яны сфарміравалі свой унікальны непаўторны стыль, і гэты стыль ён як бы эксплуатаваўся, напэўна, некалькімі пакаленнямі майстраў, которые адзін ад аднаго перадавалі, там ад бацькоў да сына перадавалі вось гэтыя сакрэты майстэрства і свой падыход, і все. І потым ужо прыходзіць расійская імперыя, прыходзіць класіцызм, і ўжо вось гэтая школа больш она далей не працягвае сваё існаванне, ўжо тут пачынаюць будаваць абсолютна іншыя рэчы. Глаубіца, это значыць была нейкая сувязь з віленскім барока, да, з гэтай школай? Но Глаубіц ён рабіў ужо як бы на ізлёце нашай гэтай баракальнай школы, а Магілёўская барока яно фарміравалася з 1620-х гадоў прыблізна. Ну, я чытаў матэрыял Вадзіма Глінніка, вядомага спецыяліста па архітэктурнай спадчыне, які мяркуе, што такая была, напэўна, схема. Нейкая невялікая група майстроў спачатку атрымала замову на будаўніцтва Куцеінскага манастыра, дакладней царквы пры Куцеінскім манастыры, і успрымала ў якасці найбольш адпаведнай нормы нейкую царкву на Кіеўшчыне. І там, як бы успрыняўшы як такую сапраўдную норму, форму, якую неабходна паўтараць, зрабіла Куцеінскую царкву, а потым развівала тыя ж самыя ідэі ўжо ў Магілёве, потому што ў Магілёве тады нельга было будаваць. Канкрэтна ў гэтыя часы тады Магілёў удзельнічаў у тым, што не пускал Ясафата Кунцевіча, по нему грозился по Ясафату Кунцевичу з гармат страляць, па гэтаму Магілёву забаранілі дойлідства культавае, і такім чынам як бы першае паяўленне новых праваслаўных храмаў, оно было не ў Магілёве, а ў Куцені, вось у гэтай традыцыі, а потым ужо ў Магілёве, калі дазволілі, то сталі будаваць вось цэрквы так, як хацелі. А хацелі яны менавіта такую форму, і яна і сфарміравала, па суці, вось такі лакальную форму барока, праваслаўнага барока. Атрымліваецца, што у развіцці там беларускага барока і новую яго гісторыі у Магілёва роля значна большая, чым можна было падумаць. Ну, можа быць. Так это толькі школа дойлідства, яшчэ школа гравюры, яшчэ школа іканапісання, абсолютно ў той жа самы час фарміруецца. І все яны навукова прызнаны як самастойны і такі як лакальны феномен, духоўны лакальны феномен. Круто, мы зноў амаль 50 хвілін прагаварылі, гэта ўжо другі такі доўгі выпуск, пара, напэўна, закругляцца, каб нашыя слухачы не надта стаміліся, і сапраўды у нас атрымаўся, так як я думаў з самага пачатку, такі вось лапідарый, такая некая экспазіцыя з кавалкаў, так, з рэштак, з помнікаў, скульптураў, аскепкаў, вось, і такі, как это сказаць, калейдаскоп атрымаўся у пэўным сэнсе, хорошы, мне было цікава, і адкрыцці для сябе таксама зрабіў. Дзякую ўсім нашым слухачам, гледачам, спажывачам нашага контенту. Спадзяюся, і вам было цікава цягам гэтых 5 эпізодаў. Пакідайце каментарыі, лайкайце, дзеліцеся з сябрамі, і калі ўсё будзе добра, то будзе калі-небудзь, можа, і другі сезон. Пішыце, што б вы хацелі пачуць. Дзякую вялікі за ўвагу, дзякую, Алексей. Было вельмі прыемна, таксама было вельмі цікава. Пачуемся, да сустрэчы. Убачымся, да сустрэчы.